Лясны масіў у прыгарадзе Пінска. З самага ранку сюды едуць грыбнікі. Наваколле тут не самае грыбное, але людзей хапае. Азарт ад ціхага палявання мацней за магчымае расчараванне ад няўдалага паходу ў лес. Пінчук Мікалай Паўлючык гэтай раніцай палюе на восеньскія дары лесу разам з жонкай. Прызнаецца, грыбоў назбіраў небагата, але і за пар усё, што расце ў тутэйшым лесе, прынцыпова не браў. Белые маслята. Больше я никакие не собираю, потому что не знаю больше никаких съедобных. Ну, есть рыжики, они там похожие, два вида есть их. Я сейчас один нашел, то выбросил, потому что засомневался. Зонтики собираете? Нет, я их не беру. Понятно. Хотя, говорят, что съедобные. Такіх пільных і выбарчых грыбнікоў большасць. Але нават сярод дарослых і, здаецца, вопытных людзей штогод знаходзяцца тыя, хто, збіраючы грыбы, робіць памылку цаною ва ўласнае жыццё. І не толькі сваё. Так, на Лунінеччыне лятальным зыходам для двух мужчын 47 і 53 гадоў скончылася ўжыванне ў ежу бледных паганак, якія жыхары раёна памылкова прынялі за ядомыя зонтики сыраежкі. Буквально в течение суток почувствовали слабость, расстройство стула, рвоту. Были доставлены бригадой скорой помощи в больницу, тут же госпитализированы к нам в реанимацию. Проводилась интенсивная терапия, методы гемодиализа, заместительной терапии детоксикационной. И какое-то время состояние их оставалось стабильным, но в дальнейшем прогрессировала печёночно-почечная недостаточность, дальше сердечная недостаточность. И, к сожалению, спасти их не удалось. Сразу ушел один пациент, погиб, затем в течение 2 суток и второй погиб. Яшчэ адзін фатальны выпадак адбыўся ў Пінску. Смяротнае атручванне грыбамі атрымала 9гадовая дзяўчынка. Перад ракавымі наступствамі для арганізма аказаліся бяссільныя сталічныя медыкі. Усяго ў Брэсцкай вобласці па дадзеных абласнога цэнтра гігіены і эпідэміялогіі на сённяшні дзень зарэгістравана 4 выпадкі ўжывання ў ежу неядомых грыбоў. У рознай ступені пацярпела 5 чалавек. Сярод іх ёсць нават гадавалае дзіця. У медиков, и в том числе у работников органов госсанадзора, именно с началом сезона, массового сезона сбора грибов возникает настороженность, потому что именно в этот сезон по республике начинают фиксироваться отравления грибами от легкой степени тяжести, и до смертельных случаев. Поэтому, конечно, напомнить правила сбора грибов и обработки грибов лишним, я думаю, не будет. Собирать грибы надо, естественно, только съедобные. В том случае, если вы хорошо знаете видовой состав грибов. Сбор грибов осуществлять в открытые кошики, корзиночки. Обрабатывать грибы нужно сразу после сбора. Простыя, зразумелыя і даўно вядомыя правілы. Дык чаму людзі не перастаюць атручвацца грыбамі? Чаму ад бацькоўскай няўважлівасці штогод церпяць дзеці? Як сведчыць статыстыка, у большасці выпадкаў смяротны прыгавор чалавек падпісвае сабе сам. Таму, накіроўваючыся ў чарговы раз у лес за грыбамі, варта аднавіць уласныя веды, а яшчэ памятаць аксіёму: не ўпэўнены, не бяры. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».